Паглядзіце на гэтую карціну. Маленькі хлопчык са светлымі кучаравымі валасамі і сівы дзед уважліва глядзяць адзін на аднаго. Вам не падаецца, што тут ёсць нешта незвычайнае? Выяўленчае мастацтва захоўвае шматлікія таямніцы, і гэты твор Даменіка Гірландая добры таму прыклад. Звярніце ўвагу на акно на заднім плане. Бачыце? Так, там знаходзяцца дзве гары. Адна каменная, шэрая, на ёй няма нічога жывога, а пагорак перад ёй зялёны, з акруглымі дрэўцамі і акуратнай стромкай царквой на пярэднім краі. Сцены царквы светлыя, а дах на ёй чарапічны і чырванаваты, і двускатны, што тая шапачка на галаве. Па зялёных пагорках пятляе дарога. Яе звівы то з'яўляюцца перад нашымі вачыма, то знікаюць у складках рэльефу, а пасля зноў з'яўляюцца ўжо бліжэй і знікаюць, абрэзаныя краем акна. І гэтая дарога напісана амаль тым жа колерам, што і валоссе хлопчыка. І мы разумеем, што прырода за акном з'яўляецца ці не поўным адлюстраваннем двух чалавечых істотаў на пярэднім плане: сівы старац і маленькі хлопчык, дзед і ўнук. І іх жыццёвы стан цалкам зарыфмаваны з пейзажам за іх спінамі. Менавіта пра пейзаж як жанр жывапісу я хачу сёння вам расказаць. Папярэднія эпізоды, напрыклад, пра партрэт, вы знойдзеце ў профілі, а пакуль падпісвайцеся і пагналі! Упершыню пейзаж як самастойны жанр з'явіўся ў Кітаі дзесьці 1300 год таму. Нядаўна. У тыя часы ў Кітаі ўжо вынайшлі і актыўна выкарыстоўвалі паперу, але жывапіс часцей за ўсё рабілі на шоўку. Выглядаў ён як доўгі гарызантальны скрутак, які пакрываўся вялікай колькасцю выяў. Напрыклад, велічных горных вяршынь. Кітайскі традыцыйны пейзаж так і называецца шаньшуй, то бок горы, воды, шаньшуэй. Мой самы любімы пейзаж у гэтым стылі быў створаны трошку пазней за 8 стагоддзя, у пачатку 12-га, таленавітым мастаком Ван Сі Мэнем. Уявіць сабе, яму было каля 18 год, калі ён напісаў гэты фантастычны скрутак. Агульная ягоная даўжыня амаль 12 метраў. Увесь скрутак пакрыты выявамі горных вяршынь, напісаных неверагодна прыгожымі бліскучымі фарбамі. Памятаеце, я распавядаў пра мінеральныя пігменты. Зялёны колер – гэта таўчоны малахіт, глыбокі сіні, напісаны фарбай з лазурыту. Такія пейзажы пісаліся так, быццам бы мы аглядаем панараму з адной з вяршынь, і здымаем усё гэта на камеру. Ведаеце, ёсць такая функцыя ў смартфонах зняць панараму. Трэба так рухацца ў бок. Тут тое самае, але сапраўды добра атрымалася. Глядзелі гэтыя скруткі такім самым чынам, як мы панараму аглядаем. Звёрнуты скрутак паступова раскатвалі, а гледачы ў захапленне назіралі, як перад імі крок за крокам разгортваецца гэтае каласальнае відовішча. У іншых кітайскіх пейзажах прырода магла разгортвацца вертыкальна ў фармаце відэа для тіктоку, але заўсёды мастак хоча запраграмаваць наш позірк. І кіраваць тым, як мы будзем аглядаць гэтую прыроду, якую ён зафіксаваў на палатне. У Еўропе пейзаж стане самастойным жанрам значна пазней. У канцы 15-го, а хутчэй нават у 16 стагоддзі. Ён доўга будзе існаваць як фон для выявы, сюжэту ці партрэта. Вось тая Мона Ліза. Пейзаж у яе на заднім плане ёсць, але ён тут не галоўны. На больш ранняй карціне Леанарда на сюжэт Благавешчання пейзаж таксама ёсць. Прыгожыя, разнастайныя дрэвы, а паміж двума кіпарысамі мастак напісаў далёкі від, дзе бачны порт, караблі, высокія прыгожыя горы, але ўсё гэта нельга назваць раўназначным удзельнікам карціны, як мінімум у параўнанні з Марыяй і анёлам. Пейзаж тут толькі маленькае дапаўненне, няхай і нясе сімвалічны сэнс. А вось карціна Яахіма Пацініра. На пярэднім плане бачым, штосьці адбываецца. Затое далей нам адкрываецца значна больш прыроды,
чым неабходна для фона. А каб зямлі ўвогуле больш улезла, мастак піша лінію гарызонта як мага вышэй, пад столь. Ну а мы, гледачы, зноў, амаль як у кітайцаў, назіраем гэта ўсё быццам бы з вышыні. Апусціцца на зямлю пейзаж ужо ў стагоддзі 17 у Нідерландах. Памятаеце, нідерландцы спачатку адваявалі сваю зямлю ў мора, а пасля перамаглі іспанскую імперыю і здабылі незалежнасць, стварыўшы Рэспубліку Злучаных Правінцый. І так ім падабалася іх зямля, такі высокі кошт яны за яе сплацілі, што хацелі яе бачыць проста ўвесь час, нават калі ў дом заходзяць. Таму пачалі жыхары Нідерландам замаўляць неверагодную колькасць пейзажаў. Кажуць, што за 17 стагоддзе мастакі ў гэтай краіне напісалі больш за 5 мільёнаў карцін. І пейзажаў сярод іх была значная частка. Звычайна гэта былі невялічкія карціны, дзе можна пабачыць там бераг мора ці рэчку, ветразі караблёў, дарогу з дрэвамі, бясконцыя палі, ветраныя млыны для адкачкі вады, людзей, што катаюцца на каньках, ці займаюцца сваімі гаспадарчымі справамі. Нідерландскі жывапіс таго часу можна назваць першай нацыянальнай школай Еўропы. І ён моцна паўплываў на ўсё, што будзе адбывацца ў гэтым мастацтве пасля. Калі мы кажам нацыянальны, нацыя, што гэта значыць? Я прапаную такі вельмі спрошчаны варыянт. Гэта вялікая група людзей, якая прэтэндуе на пэўную тэрыторыю. І, значыцца, людзі гэтыя хочуць стварыць сваю дзяржаву. І каб паказаць свае асаблівыя адносіны з гэтай зямлёй, яны пачынаюць яе актыўна апісваць у паэзіі ды прозе, а таксама маляваць. Узгадайце, паэмы Адама Міцкевіча, «Новая зямля» Коласа, «Каласы пад сярпом тваім» Караткевіча, а паралельна з імі жывапісныя творы беларускіх мастакоў Наполеона Орды, Фердынанда Рушчыца, Станіслава Жукоўскага, Вітольда Беланіцкага Берулі, Леаніда Шчамялёва, Валера Шкарубы і гэтак далей. Мой родны кут, як ты мне мілы, забыць цябе не маю сілы. Родная прырода – гэта душа народа. Вы, дарэчы, маглі такое чуць, ці нешта падобнае ад настаўніцы літаратуры ў школе. Але ці не нагадвае гэта вам пачатак гэтага эпізода? Там, дзе хлопчык з дзедам і прырода за акном, як адлюстраванне іх душаў. Вось. Насамрэч, гэта ідэя пра тое, што ў прыроды, краіны і яе народа ёсць душы і што яны чымсьці падобныя распрацуюць і прасунуць у пачатку 19 стагоддзя пры рамантызме. Але як гэта атрымалася, я распавяду ўжо наступным разам. А пакуль што падпісвайцеся, каб не згубіць працяг. Глядзіце папярэднія эпізоды, калі яшчэ не. І хадзіце ў музеі. Там цікава. А з вами быў Мікіта Моніч. Пока-пока.